«Завесь окно!» – тихо гукнула Анеля да мужа, а сама кинулася ў пасуднік, затым да печы, забразгала засланкай. Сушчэнне таропка завесіў акно паласатай радзюшкай, што вісела збоч на цвіку, а Бураў, падумаўшы, сцягнуў з нагі мокры бот. «Во, можа, у вас якая анучына знойдзецца, пераабуцца. Ануча, зараз!» Анеля шаснула ў запечак, чуваць было нешта, разадрала там і хутка вынесла яму дзве мяккія і нават цёплыя анучыны. Дровы ў грубцы сталі добра ўгарацца. Скрозь па падлозе заскакалі барвовыя водбліскі, асвятлілі чырвоным і без таго счырванелую ад сцюжы ступню Бурава. «А як жа мама твая? Ці жывая?» – запыталася Анеля ад печы. «Мамы няма ўжо, 3 гады як. А сястра ж, Феня?» «І сястры няма. Забілі вясной у Лісячанскай пушчы». Гаспадыня тым часам паставіла на стол міску з цёплаю смажанай бульбай, ад якой ішоў такі смачны пах, што цяжка было ўтрымацца, але Бураў пераабуваўся забыякавым да ежы выглядам, быццам сам нядаўна ад стала. Сушчэнне тым часам сігануў за посцілку і паставіў ля міскі трохі няпоўную пляшку, у якой знаёма калыхалася мутнаватая вадкасць. «Дык, можа, прысядзеце?» Амаль умольна зірнуў ён на Бурава, ды той рашуча пакруціў галавой. Не буду. Шкада. Ну што ж, тады я. Можна?» «Ладно», – пагадзіўся Бураў, – «толькі нядоўга». Сушчэнне наліў шклянку і выпіў зараз. З нейкай нядобрай рашучасцю, бы кідаўся ў вір, без аглядкі, пажаваў кавалак хлеба і на момант знерухоміў каля газнічкі. Анеля ставіла яшчэ нейкія талеркі з салам і агуркамі, кідаючы хуткія заклапочаныя позіркі то на мужа за сталом, то на Бурава ў прасценку. «Эх, як не па-людску ўсё!» – скрыгануў зубамі Сушчэня, і Анеля крутнулася да Бурава. «А няго ж, ці ж мы спадзяваліся на што, ці чакалі? Як яго ўзялі, у мяне сэрца зайшлося, тыдзень спаць не магла, усе вочы праплакала. Аж выпусцілі, ну што ж цяпер рабіць? Ці ж па яго волі?» Няўпрыцям глытаючы слінкі, Бураў тым часам не пераставаў сачыць за ўсім, што адбывалася ў хаце, услухоўваўся ў кожны прыцішаны гук знадворку. Але на падворку і вуліцы, здаецца, усё было ціха. У незавешаным ля парогу акне ужо чарнелася начная цемра. Грышка падлез пад сталом і умасціўся на лаўцы ля бацькі, бліжэй да ежы, здаецца, ужо страціўшы цікавасць да госця. Ён жа нічым не паграшыў супраць іх. Ён жа іх выгараджваў. Ціха заплакала Анеля, і Бураў не стрымаўся. «Але ж павесілі, а яго выпусцілі. За што? А хто ж іх знае за што? Так не бывае». Сушчэнне пры тых ягоных словах адхіснуўся ад стала, прыстукнуў вялікай далоняй па стальніцы. «Ладно, Анеля, што гаварыць? Судьба». «Да, няпэўна», – сказаў Бураў і ўстаў з лавы. Пакуль не ўшчалася горшае, тую гаворку трэба было канчаць. Пайшлі. Ён выйшаў на сярэдзіну хаты, трохі падцягнуў дзягу на шынелі. Сушчэнне сядзеў за сталом бы змярцвелы, наваліўшыся грудзьмі на стальніцу. Здалося, ён і не чуў тых слоў Бурава, але неўзабаве здрыгануўся, таропка наліў сабе з бутэлькі яшчэ і за адзін глык апаражніў шклянку.
А чорт з ёй. Пайшлі. Куды? Узвілася Анеля. Куды ты яго? Куды? Яна загаласіла, негучна, ды пакутна і роспачна. За ёй заплакаў малы, і Бураў ажно спалохаўся, што яны сваім плачам, не дай Бог, паднімуць на ногі паўстанцыі. Праўда, Анеля хутка заціснула рукамі рот, заплакала цішэй, пасля падхапіла на рукі малога. Сушчэня тым часам накінуў на сябе ватоўку. Пайшлі. Гэта... Нібы прыпомніўшы, што... Ён павярнуўся, таропка пацалаваў жонку і рашуча ступіў да дзвярэй. Яго дрыготкія рукі невідушча бегалі па грудзях у пошуках гузікаў, каб зашпіліць ватоўку. Куды гэта вы? Зноў ужо другі раз узвілася Анеля і загаласіла так, што Бураў спалохаўся. Ну, трэба, сказаў да жонкі Сушчэня. Мы ненадоўга. Ты не плач, супакойся. Ён стараўся гаварыць ціха, з набалелаю добрасцю ў голасе, і, мабыць, гэта падзейнічала на жонку, тая на момант змоўкла. Яе вусны бязмоўна торгаліся, а вочы яшчэ з недаверам упіліся ў твар мужа, нібы спрабуючы дазнацца пра тое, пра што немагчыма было дазнацца. Тут на адно дзела трэба, схлусіў Бураў, хоць у яго ад гэтага расстання здрыганулася сэрца. Хутка прыйдзе. Тулячы да сябе малога, яна ўжо з усяе сілы таропілася позіркам у Бурава, што тупаў каля парога. Таму дужа не цярпелася скончыць усё гэта і выйсці на двор. Пройду, ага, спакайней пацвердзіў Сушчэня. Дык гэта ж, як жа ты? Нічога не ўзяўшы, спахапілася Анеля. Гэта ж хоць сала вазьмі. Мабыць, яна ўсё ж паверыла, выпусціла з рук малога, памкнулася да стала, пачала мітусліва кроіць хлеб, сала загарнула ўсё ў нейкую паперану, кінулася да мужа. Во, перакусіць, а то як жа, калі не еўшы і гэта... цыбуліну даць? Ат, не трэба, махнуў рукой Сушчэня. Другой няўважліва запіхіваючы пакунак у цесную кішэню, і Анеля зноў насцярожылася. Ты ж любіў, каб з цыбуляй. Напялася яна, перастаўшы выціраць вочы, і гатовая зноў заплакаць. Калі любіў, дык вазьмі, сказаў Бураў. Ага, дай цыбуліну, з цыбуляй смачней. Калі сала, дык добра з цыбуляй. Недзе пад прыпечкам яна знайшла пару цыбулін, адну сунула ў рукі мужа, другую падала Бураву. Той узяў, пахваліў цыбулю. Анеля паспакайнела, падобна зусім паверыла падману, хоць усё яшчэ была напятая ад хвалявання ці насцярожанасці, і раз по раз выцірала вочы, хоць ужо і не плакала. Калі задоўжуся, мыйцеся без мяне, сказаў Сушчэня. Яны выйшлі з хаты, Сушчэня наперадзе, Бураў за ім. На дварэ ўжо сцямнелася, дзьмуў рэзкі вецер, але дажджу не было. Сушчэня зрабіўся нейкі роспачна рэзкі у рухах свайго дужага цела, рашуча сігануў з ганка і спыніўся на гразкім двары. Куды? Туды, туды, паказаў Бураў у бок дрывотні. Гаспадар, хіснуўшыся, ступіў крокаў 5 і спыніўся. Лапату узяць? Вазьмі, што ж? Падумаўшы, пагадзіўся Бураў і пільна пасачыў, як Сушчэня перабраў у падстрэшшы нейкія палкі і выцяг з-пад іх рыдлёўку. Што ж, сам разумееш, ціха, нібы вінавата, нават сказаў Бураў. Калі выдаў, Сушчэня рэзка павярнуўся да яго. Бураў з нечаканасці аж адхіснуўся.
і са сцішанай ярасцю кінуў яму ў твар: «Я не выдаваў». «А хто ж выдаў?» – спыніўся Бураў. «Не знаю, не знаю, але ж цябе выпусцілі». «Выпусцілі, сволачы!» – роспачным шэптам выдахнуў Сушчэнне і зусім паныла дадаў: «Лепш бы павесілі разам». Апошнія словы ён кінуў цераз плячо, нібы з рэштаю слабай надзеі апраўдацца ці што. «Але цяпер што карысці апраўдвацца», – падумаў Бураў. «Хіба ён следчы?» Бураў не следчы, ён выканаўца прысуду, а прысуд гэтаму чалавеку зроблены там, у лесе, ці яму перайначваць яго. Але як было і выконваць, калі выканаўца таксама пахіснуўся ў адчуванні свае праваты? Нейкая яна не такая аказалася, тая яго правата. Часу, аднак, у іх было мала, нават зусім не было часу. Тым болей адчуваў Бураў, што ён проста можа завязнуць у гэтай заблытанай справе Сушчэнні і праваліць заданне. Яны таропка абышлі грувасткую кучу дроў і завярнулі на дрывотню, дзе ціха тупалі ў змроку двое коней, і тырчэла побач скалелая постаць Войціка. Той аддаў Бураву повад яго кабылкі, і яны хуткім крокам пайшлі сцежкай да лазні. Войцік спераду, Бураў ззаду. Між імі ішоў з рыдлёўкай у руцэ Сушчэня. На дзіва, Бураў нітрохі не баяўся яго, не апасаўся, што ён можа ўцячы ці нават, павярнуўшыся, секануць па галаве рыдлёўкай. Ён не так зразумеў, як адчуваў, што Сушчэню нешта моцна ўтрымлівае ад варожасці да іх двух. Хоць, канешне, той не мог не разумець, што справы яго былі кепскія. Праўда, на ўсякі выпадак Бураў пасунуў кабуру на дзезе бліжэй да спражкі. Неўпрыкметра шпіліў яе язычок. Карабін ён нёс на плячы і ўвесь час напружана згадваў, дзе яму расквітацца з гэтым чалавекам, каб скінуць сябе гнітлівы клопат і знаёмымі шляхамі-сцежкамі вярнуцца паначы ў пушчу. Штосьці, аднак, замінала яму, нейкая няпэўнасць у абставінах, ці што? Усё ж на іхнім шляху была рэчка з нязручнаю кладкаю, цераз якую трэба было неяк пералезці на той бок. У полі пад лесам адчувалася, будзе трохі вальней, чым на гэтых гародах пад носам у бобікаў. Сам, не прызнаючыся сябе, ён між тым усё бавіў час, міжвольна адсоўваючы кудысь той самы апошні момант. Штосьці ў ім яшчэ не саспела, каб зрабіць усё канчаткова, хутка і рашуча.